А тым часам Беларусь уводзіць бязвізавы ўезд на малы тэрмін для грамадзянаў Еўразвязу і здымае паліўнае абмежаванне для беларусаў на выезд на адным аўтамабілі. Добрыя пачынанні, але ў сувязі з імі можа вырасці плынь кантрабанды з нашай краіны. Пра гэта гавораць самыя кантрабандысты. Падрабязней Ярослаў Стешык. Цыгареты беларускай вытворчасці зноўку ўсплылі ў крымінальных зводках суседніх дзяржаваў. Як паведаміла сёння памежная служба Літвы, на берагах Нёману ля мяжы з Расеяй памежнікі са службовым сабакам знайшлі 7 скрыняў кантрабанды, агулам 3,5 тысячы цыгаретаў фэст з беларускімі акцызамі. З засады памежнікі затрымалі грамадзяніна Літвы. У мінулую пятніцу польскія памежнікі гораду Сейны, што ля беларускай і літоўскай межаў, затрымалі значна большы груз – 14,5 тысячаў пачакаў кантрабандных цыгарет былі ў адмысловым сховішчы ў аўтамабілі. Затрыманы грамадзянін Польшчы. На пачатку верасня буйную партыю беларускіх цыгаретаў затрымлівалі і ў лясах Латвіі. Агулам еўрапейскім мытнікам і памежнікам варта рыхтавацца да росту кантрабанды з Беларусі. Пра гэта Белсат даведаўся непасрэдна ад кантрабандыстаў. Многие бывшие контрабандисты снова начали покупать Passat Б3, которые внезапно подорожали на примерно $500. И снова их готовить к тому, чтобы возить контрабандное топливо и контрабандные сигареты на территорию Польши. Прычынай актывацыі кантрабандыстаў стала адмена абмежавання на вываз паліва. З 1 верасня ўрад нашай краіны адмяніў адмысловую мыту за выезд з Беларусі на той жа самай машыне часцей, чым раз на 8 дзён. Таму на межах зноўку стане больш і так званых соляровозаў, загружаных беларускімі цыгаретамі. В Литву также большой поток, и это все идет с территории Островеччины, Ашмянщины и Сморгонщины, где очень активную деятельность ведут приграничные контрабандисты, которые просто чуть ли не каждый день стараются поехать в Литву, продать ці сигареты. Корабы з цыгаретамі беларускія кантрабандысты сплаўляюць па рацэ Віліі, перакідваюць блокі праз мяжу ў лесе, супрацоўнічаюць з літоўскімі калегамі па крыміналу. У Літве прапаноўваюць не толькі ўзмацніць ахову памежнай тэрыторыі, але і націснуць на гарадзенскую тытунёвую фабрыку Нёман. У Вільні абвінавачваюць вытворцу ў продажы цыгаретаў усім без разбору. Трэба дзеяць на ўзроўні ўсяго еўразвязу. Гэта можа быць палітычны ціск, як на Беларусь, гэтак і на Калінінградскую вобласць, каб тытунёвыя фабрыкі ажыццяўлялі адказную камерцыйную палітыку. Публіцыст Віктор Сазонаў, аўтар кнігі пра беларускіх кантрабандыстаў, кажа, што і гарадзенцы з блокамі цыгаретаў, і тытунёвая фабрыка маюць эканамічныя падставы для сваіх дзеянняў. Кожны вытворца, ён зацікаўлены тым, каб прадаць сваю прадукцыю. Ці ты гандлюеш там цыгаретамі, ці школьнымі сшыткамі. Цябе цікавіць прадаць. І калі знаходзіцца пакупнік, безумоўна, ты сваю прадукцыю прадаеш. Куды далей ідзе гэтая прадукцыя? Вось вытворцу як бы слаба цікавіць. Затое Літва губляе ад беларускай цыгаретнай кантрабанды каля 60 мільёнаў еўраў штогод. Прыкладна кожная 5-я цыгарета трапіла на яе рынок нелегальна. Тут не магло абысціся без удзелу беларускіх і літоўскіх чыноўнікаў, кажа Віктор Сазонаў. Зразумела, што ідзе размова не пра кантрабандыста з 2 пачкамі цыгарэт у кішэні. Зразумела, ідзе размова пра вялікія колькасці, якія перавозяцца вялікімі там фурамі, і якія прапускаюцца, і з якіх нажываюцца цэлая куча людзей, якія пакрываюць гэты ценявы бізнес. Гэта ж пацвярджаюць і кантрабандысты. Многие просто договариваются с литовскими таможенниками, это особенно касается территории приграничной с Литвы, опять же, та же Ашмянщина, Островеччина, потому что много у кого есть там родственники, которые впоследствии пошли работать на таможню. Дзейнасць кантрабандыстаў мае і эканамічныя, і палітычныя наступствы. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі выступае супраць увядзення бязвізавага ўезду ў Беларусь грамадзянаў Еўразвязу, які можа набыць моц ужо сёлета, бо гэта можа справакаваць рост кантрабанды. Ярослаў Стешык, Белсат.